і одразу на першому же закиді витягнув такого ньоманського головня. О, да, трапив на косячок окунёў. Дзе нёман, выгнуўшыся душкай, абводзіць лес прыгожай стужкай. Адчуванне таго, што ты знаходзішся у мясцінах, дзе таксама рыбаліў наш славуты пясняр. Люблю я лес, адвечны бор, дзе ўзносяць хвоі ў гору шапкі, дзе рассцілаюць елі лапкі і востры верх мкнуць у прастор. Шчыра вітаю, гаспадарства! Мяне клічуць Секіржыцкі Валер, і он жа вандроўшчык. А знаходжуся я зараз каля сядзібы Ласток, адной з 4 сядзіб, у якой некаторы час жыў Канстанцін Міцкевіч, больш вядомы нам як паэт і пісьменнік Якуб Колас. А яшчэ гэтая мясціна цікава тым, што калі, рухаючыся ў бок стоўбцаў, збочыць не ўправа, а ўлева, то неўзабаве будзе вёска Сверынава, і наўпрост праз яе можна трапіць на Нёман. Таму вырашыў я, што у сядзібу Ласток мы завітаем пазней, у другой частцы гэтага відэо, а зараз жа вельмі карціць парыбаліць. Таму адразу рушым на Нёман. Спачатку па шляху на Нёман нам сустрэнецца невялічкі ручай. Плыткі, але з хуткай і чысцюткай вадой. Яшчэ цікава тое, што ехаць нам давядзецца па брукаванцы. Так, сябры, тут яшчэ захавалася адна са старажытных дарог, выкладзеная з камянёў. Ну а вось і тутэйшы Нёман. З гэтай рачной лукавіны, з такога маляўнічага берага, і будзем пачынаць рыбаліць. Фух, надвор'е сёння, канешне, вельмі зменлівае. Вось толькі сабраў увесь свой рыштунак, сабраўся выходзіць на ваду, як клубцануў дождж. Перачакаў я яго, дачакаўся сонейка, ну, крыху яшчэ кроплі падаюць, але ўжо гэта не перашкодзіць пачынаць рыбалоўлю. У мінулы раз на Нёмане я вудзіў з чоўніка, але ў мяне быў электрамотор. Спачатку я сплынаў уніз, а потым на гэтым рухавічку падымаўся ўверх. І, ў прынцыпе, такая рыбалоўля мне надта спадабалася, і вырашыў я і далей гэты фармат практыкаваць. Але сёння буду спачатку ўверх падымацца, бо там якраз самыя цікавыя мясціны знаходзяцца, якія я прыгледзеў спачатку яшчэ летась. Мы з сябрам
плыналі вось по гэтаму участку. І потым разам з Алексеем тутака былі ўжо ў канцы вясны, здаецца. І вось зараз я ўжо вырашыў вось такім самотным чынам на чоўніку спінінгам парыбаліць. Ну во, праверыў, здаецца, все добра функцыклюе, можна рухацца ўверх. Буду спыняцца на нейкіх цікавых мясцінах, дзе плынь будзе запавольвацца і можна будзе рыбаліць, кідаючы прынады ўверх і сплаўляць на сябе. Ну, а потым ужо над вечоркам буду вяртацца ўніз. Вось такі у мяне маршрут, вось такі у мяне план, такі вось у мяне фармат. Давайте пачынаць вандроўку па Нёману. Сябры, вы мяне выбачайце, але дзяўбунок вы не ўбачыце. Бо я вось толькі распачаў рыбалоўлю, яшчэ нават не ўсталяваў тут, не прыстасаваў на шыю камеру, стаяла яна ў мяне на падзарадцы. Дайшоў я да пераката, вырашыў, хоць і холоднае надвор'е, але паспрабую кінуць галавачовую прынаду і адразу на першым жа закідзе выцягнуў такога нёманскага галаўня. А трапіўся ён на воблер Lucky John Хайратіні 33F, які ідзе па паверхні з маімі любімымі вусамі. Все, сышоў. Не атрымалася гэтым разам здзейсніць такое традыцыйнае павольнае адпусканне. Галавень уцёк сам, самастойна, пакуль я здзіўляўся такому хуткаму дзяўбуну. Ну, нічога, то і добра. Звычайна я вось такім метадам, праводкай па паверхні, ловлю, рухаючыся уніз па плыні. Але вось зараз летам, уже калі шмат багавіння, цячэнне запавольваецца, можна спрабаваць і праводку на сябе рабіць. Вось першая ж такая праводка у мяне і спрацавала. Вось у гэтай зялёнцы стаяў галавень, я над ёй вёў, ён выскачыў. Стаяў я ў чоўніку, добра было бачна. Весь дзяўбунганы, увесь развой гэтага дзяўбунца. Печалочку нешта ёсць, акунёк, мабыць. Акунёк, все. Ёсць у нас клёў, можна часцей уключаць камеру. Поставіў вярчалачку і вось з гэтай завалы, з гэтага нагрувашчвання такога цікавага выцягнуў нёманскага паласаціка. Давно я уже неяк на вярчалкі не ловіў, все там галавень, воблеры. А якраз вось гэты перыяд, другая палова лета, ён цікавы тым, што добра дзяўбе на вярчалкі. Яшчэ пачатак восені потым можна захапіць. Аблавліваў вось гэты завальчик. Хто у нас там трапіўся? Невялічкі нёманскі галавачик. Слухайте, не глядзячы на такое надвор'е, бачыце, ветранае, досыць холоднае, я вон у касцюме, але галавачыкі дзяўбуць пакуль лепш, чым
інша риба. Бо я сьогодні навіть взяв і щупаковий спінінг, і більш якраз лічував на окуня і щупака. Набрав верчалок. Вода градусов 19. Повітря 19. Так само. А головні, які люблять тепло, активні. Я ось гэты участок выбраў тому, што ён там часткова значнай часткаю ідзе по лесу. А сёння такі досыць моцны вятрэц, і ў гэтым лесе можна схавацца. Але ось зараз выйшаў на такую цікавую мясціну. Вот такая поворотка у карчашках. І тут ветер не дае добра палавіць. О, зноў хмары. Зноў тут неба тумажыцца, хмарыцца. Халерка. О, ступенчатой проводкой ловил на верчалку и на яе поквапіўся конёк невеликий. Во, поставил зараз не зачеплялку, верчалку не зачеплялку. Вот такой вот конструкции, тройный гаплик с вусиками. В тым годзе я яе на речках добра опробовал, и вот зараз на нем мне так само кидаю раз по раз. Асабліва ў такіх мясцінах, дзе бачу, што некае багавінне ёсць, карчашкі. Можна ўвогуле ў самыя карчагі кідаць. І, магчыма, вы ўжо заўважылі, ляжыць у мяне вунь якар у лодцы, і я ўжо рухаюся назад. Выплыў я з лесу на такі участак адкрыты. Вельмі тут ветрана, а часу мне як заўсёды не шмат, таму вырашыў, што варта ўжо рухацца назад, бо там былі ў пачатку цікавыя мясціны. Лепш я там на якары пастаю больш. Опа, слухайце, ай! Быў дзёўбун на ступенчатой проводцы. Ну-ка, дайте-ка я зараз вымотаю и еще раз поспробую. Крутей воек я верчалкой ловлю. Закидаю. Опускаю ее на дно. Як на гумовые принады. Ступенчатой проводкой. Но только оборотов вот с этой руколадки катушки больше роблю. Его сапраўды быў дзяўбун, калі прынада опускалася до дна. У яе такі сардэчнік цяжкі 9 граммов. И она так досыць хутка опускается. Так, а у меня тут что? Бачите, стою я на одном месте. И не нясе мяне Нёман назад. Бо дзьме ветер адтуль, а плынь ідзе туды. І ў выніку я вон увогуле стою на одном месте. Трэба зараз подключать свой электрорухавічок. Бо, мабуть, на одной плыни далеко я не зайду. Не вернусь я на плыни.
вирішив, а давайте я вже, до речі, почну якорь опускати. Тому що я вже шмат тут пройшов. Слухайте, був такий удар добрий. Добрий удар був на проводці воблера. Ось я нарешті припинився у тихой такої місцинці. Тут і приямок добрий. І вон суходревіний у воді. Ну, короче, цікаво. І вирішив з воблерового почати. І на проводці ніхто так добре тузанув. Хто там у нас тузанув? Ай! Окунь тузанув. Во хто у нас тут. Тузає. Ай! Стой, стой, окунь. Бляха, это гаплики. Два тройных, блин, гаплика дозволяють зловити і рибу, і вандровщик. Одночасово. Але ж некий маленький. Мне здалося, что щось такое большее тузануло. Вертайся, окунь. Назад. О, зараз справа позі. Тут і тяньок, і затишок. Зараз тут почнеться. А то, конечно, там на Вятругиним було незручно и кидать, и неутульно ловить. Слушайте, кто ж там меня так где убито? Тех это окуни такие злые. Не великие, але злые. О. Слушайте, это что? Вот такие окунь с таким добрым тузуном не может быть. Треба ще поспробовать. О, ще один есть. В этом може криху буйнейший, не? Ну-ка покажись. Ну так, кришечку буйнейший. Хотів його сфотографувати для нариса, але подумав, ладно, ну, зловлю ще справжнього нюманського окуня. Ой. О, да. Трапив на косячок окунев. Можна стоять і ловити їх тут досить довго. І шмат, мабуть. Але треба міняти принаду. Щоб було цікавіше ловити. О! Вертчий хвост. І он же тейл спіннер. От просто цікаво. Бо на воблери бачите, як вони бадьора дзьобуть. Де ти жвавий окуні? Цим воблер все-таки більше подобається, а? Железяка не вельми. Слухайте, мабуть, так і есть. Цікаво. Не хочуть. О! Риба, мабуть, маленька, але удар був вельми моцний. Головньовий удар був. О! Все ж таки головатики так само протягують дзьобці, доганяють окуньов. І як би тут ко мені не хотілося зловити на іншу принаду, на железну, металічну, але бачите, знов воблер. Ой, все. Знов воблер працює. Що по головачику, що по окуньку.
Ми ще рано переходять на інші принади. Ще криху повоблерить. Ну, принаймні, на річці. Сподівався я, що дождю вже не буде. Ніяк так розпогодилося. Небо чисте, сонечко вже взяло, а тут вунь знов нагнала хмари, знов ця рушить дощ. А от не ведаю, що робити, бо зараз у мене там цікаві саме місцини починаються. І у дощ мой я не змогу добре ловити і здимати. Треба, мабуть, тут где-то перечекати. Просто такое во надвор'я ми летю в этом году скрипеню назбирали. Бо ж треба сухое надвор'я збирати. І пожадано у першій полові дня. Лінійок завсюди після ночі. Трава мокрая, все сироє. І ще й дощ буває протягує вести. Але все ж таки під'їхали, позбирали. Скрипеня буде що пити узимку, бо він у нас головний складник для горбатки. Сьогодні я, правда, горбатку не брав, а брав каву. Якраз спораз узбадьоруватися. Як я вже казав, брав я сьогодні з собою 3 спінінга. Тим ліку 1 шупаковий. А я покуль по-ранейшему ловлю легкими снастями. Больше за то, сьогодні я в основному ловив спінінгом до 6 граммов. Лакіджон Басара Flex. Легкий такий добрий спінінг, вельми мені подобається. Ау, повернувся назад і ось що побачив. Веселка над Ньоманом. Во як добре. Хоч дощ не скончується, але настрой вже піднявся. Дзяньоман, вигнувшися душкой, обводить лес пригожей стужкой. Ну что, здається, дощ скончується і ветер стишився. Зараз буду протягувати риболовлю. А засталося мені тільки нагадати, що снасті, принади, різних рештунок для риболовлі, туризму і відпочинку активного можна придбати у інтернет-крамі Salmabay по промокоду Валер. Буде завсюди некепська знижка. Тому подумайте, ну, а я буду протягувати цікаву риболовлю спінінгом на Ньомані. О! А во в сплаве окунек трапився, причем такие уже больше-меньше. Окунек, слухайте, стояв на якорі, обкидував в эту привабну місцину, нічого не було. Тільки якор підняв і окуня зловив. О, такого можна і сфотографувати вже для свого риболовного нарису в соцсетки. О! Окунек пішов, а я поки кинув якор. І ще покидаю у якорі трошечки. І буду сплинати далі. Окуні сьогодні траплялися в найбільш таких глибоких місцинах. Буває, що вони одзявбуть десь на плитководзі,
каля расліннасці, але сёння выключна працавалі ямы, некія паглыбленні. А вось галавачы ж трапляліся ў сваіх такіх звыклых для лета мясцінах. О! Эх, бляха! Вот звыклая для галавача мясціна. З паверхні быў дзяўбун. Вот толькі кінуў, тут нешта хацеў распавесці, а ён там стаіць. Дык вось, галаўней на Нёмане стаяць у такіх адмысловых мясцінах для іх, на плыткаводдзі, каля якіх-то перакатаў і каля завалаў. Ну, што цікава, што каля завалаў, дзе глыбжэй, а галавачыкі былі некія зусім невялічкія. А больше трапіўся вось якраз на плыткаводдзі. О! А вось все-таки некую малечу перахітрыў. А дай-ка я тут кину якор. Ну, да, здатны я толькі на тое, каб вось такую малечу перахітрыць вечарком. Ай. О! Ага. О, бачили, кинул перед собой и на бусах когось взял. Ну, мабуть, галавач, ну уже поболее он, чем тыя были, что дагэтуль у меня. Акрамя самого першага, конечно. О! Вось галавачик. Слухайте, такі толстенький галавачик. Скончыліся акунёвыя мясціны, пачаліся галаўнёвыя. Я толькі рады, бо гэта моя улюбёная рыба. І прычым яшчэ і дзяўбе бачылі як. О, з паверхні. А вунь якая прыгажосць. Якія хваіны маляўнічыя. І гэта, сябры, поласаўскія мясціны. Нешта я з гэтым буджэннем зусім забыў, дзе я знаходжуся. Добра раз-пораз тут нагадвае прырода, пагода. Але ў галаўні адхіляюць увагу. Ой, о, так нешта недарэчна кінуў я. В таких мясцінах трэба быць уважлівым, трапна кінуць, бо так схібіш і ўсё. І ўсіх напужаеш, хто там быў. Да, рыбаловля на Нёмане не заўсёды такая плённая, асабліва летам. Але вось такія краявіды, а таксама адчуванне таго, што ты знаходзішся у мясцінах, дзе таксама рыбаліў наш славуты пясняр, ну як то ўсё кампенсуе. Ага. У траву завяло. Выходь уже из той раслинности, не такая там великая рыба. Кто там? Окуня? Ага. Ну, наприкінці ще і на верчалку окуня взяв. О! О, бляха. Так добрые окуни на перекате стоять. Ну, глядите. А я тут все головачов. Тут окунев можно ловить. Ай! Окунев на вершалку можно с переката сдымать. О!
Ну что, сябры, дякую, что пробавили разом со мной свой час на цікавой нёманской рыболовле. Дякую, что разделили со мной эмоции, а часом и захопление. И лічу, что вот у таким натхненным настрое самый час зазирнуть у сядзібу Якуба Коласа. Ласток – одна з 4 лесніковых і хутарскіх сядзіб, дзе правёў дзяцінства і маладосць Якуб Колас. Месціцца яна ў Стаўбцоўскім раёне пасярод густога лесу. Тутака славуты земляк жыў ва ўзросце ад 3 до 8 гадоў. Сам Якуб Колас у сваёй аўтабіяграфіі пісаў, што гэта першая лесніковая пасада, якая адбілася ў ягонай дзіцячай памяці. Гэта было глухое месца, поле, навокал лес, ды адна толькі сяліба лесніка, хата, гумно, хлеў. Цікава, што Ласток – адзіная з мемарыяльных сядзіб Якуба Коласа, якая захавалася амаль у першапачатковым выглядзе. І калі пабудовы ў акенчыцах Альбу ці Смольні узноўлены па архіўных матэрыялах, рэстаўраваны, то ў Ластку адбыліся невялікія змены. Шкада, што зараз сядзіба пакуліка зачынена для наведвальнікаў, музей часткова закансерваваны. Таму проста пройдземся па тэрыторыі, уявім, як тут было раней і прасякнемся, так бы мовіць, духам коласаўскіх твораў. Асноўная хата пабудавана ў 1885 годзе з хваёвых абчасаных брусоў на каменным падмурку. Дах, бачыце, крыты гонтай. Гэта такія невялічкія дошчачкі, востра саструганыя з аднаго боку і з пазам з другога. Упершыню сядзіба згадваецца ў рэвізскім спісе 1858 года пад назвай «Сухошчына». Леснічоўка апісваецца ў паэме «Сымон Музыка», вершаваным апавяданні «Грушы сапяжанкі», а таксама ў знакамітай паэме «Новая зямля». У тым кутку, глухім і дзікім, стараннем дзядзькавым вялікім, і цяжкай працай хлебароба набыта розная надоба. Всё зацвіло, загаманіла, бы жыватворчая тут сіла ад сну прыроду абудзіла. Гумно паўнела з кожным годам, і багацеў хлявец прыплодам, і грош стаў лішні завадзіцца, было што есці, чым акрыцца. І быў парадак, лад у хаце, ужо з тым кутком зжылася маці. Давно прывыкшы к адзіноце, а цэлы рад збаноў на плоце, казаў аб тым, што гаспадыня была ўжо ў моцнай каляіне і што яе таксама справа вялася добра і рухава. Ну, а мяне асабіста ўразіў навакольны лес. Верш пра яго зараз і прачытаю. Якуб Колас. Урывак з паэмы «Суд у лесе». Люблю я лес, адвечны бор, дзе ўзносяць хвоі ў гору шапкі, дзе рассцілаюць елі лапкі і востры верх мкнуць у прастор. Заўсёды ў лесе добра мне, у ім так ціха, урачыста, калі прытоіцца ўсё чыста, і ветрык нават не дыхне. І дуб крапак, і куст малы стаяць у мудрым задуменні, а сосны сочаць і струменяць густы, духмяны пах смалы. Замлее лес, такая ціш, і толькі пчолы струнным звонам гудуць працягла роўным тоном, ды прашмыгне лясная мыш. А як прыгожы ў час вясны бярозак першыя ўборы, калі яны па касагорах у сонцы мараць свае сны. Мне не забыць і тых часін, калі шумяць трывожна дрэвы, а ў кожным дрэве свае спевы, а ў хоры іх акорд адзін. Сваю красу нясуць імхі, дзе многа рознай дробнай твары, дзе мурашы пасуць атары зялёнай тлі, як пастухі.
Хіба ж не міл і час такі, на схіле лецейка пад восень, калі на верасах між сосен пачнуць расці баравікі.